Я Шапелюк Ілля, вучень 7 класу Достойской средней школы імя Федора Михайловича Достоевского, экскурсовод у нашем литературно-краезнавчем музеі. Экспазіцыі музея утрымліваюць много унікальных экспанатаў, але сёння мой расповед пра адну з старонак нашай мінуўшчыны, перыяду Вялікай Айчыннай вайны, расстрелянное вяселле. Тема моего даследавання – мясціны, звязаны з захаваннем памяці аб застружскай трагедыі. Мэта – папулярызацыя інфармацыі аб трагедыі. Страшэнная трагедыя адбылася ў вёсцы Застружжа Іванаўскага раёна. Восенню 1942 года застружскі войт аддае маладую дачку Ксенію замуж. Вяселле было ў хаце войта, ціхае і небагатае, але шматлюдная. Толькі выпілі за здароўе маладых, у хату зайшлі 3 немцы з дастойскага гарнізона, што размяшчаўся ў маёнтку пана Орды. Было вядома, што іх там чалавек 15, але прыйшло толькі 3. Няпрошаных гасцей пасадзілі, прыгасцілі. Пад вечар у вёсцы з'явіліся партызаны. Яны на вуліцы сустрэлі дзяўчат і хлопцаў. Ад іх яны і даведаліся, што ў вёсцы вяселле і што на ім прысутнічаюць немцы. Партызаны падышлі да хаты, дзе былі танцы, паглядзелі ў акно. Немцы танцавалі, знявшы з сябе зброю. І тут праз акно грымнуў стрэл. Адзін немец упаў забіты, а другі цяжка паранены. У Застружжа па трывозе выехалі салдаты з Достоева і Навашыц. Вёска напружана чакала раніцы. Хто адчуваў бяду, пайшоў з дому, але большасць жыхароў Застружжа заставалася на месцы. У хатах не спалі, напружана чакалі. Цішыню ночы разарваў рокат аўтамабіляў і брэх сабак. Вёска была акружана ў 3 гадзіны ночы. На ранку былі складзены спісак тых, хто будзе расстраляны. Туды трапілі ўсе, хто быў на вяселлі, і тыя, хто быў не па густу акупацыйным уладам. Пад брэх аўчарак вывозілі людзей з хат, заганялі разам і пад канвоем вялі на месца пакарання. Каля крыжа, які стаяў на скрыжаванні дарог Достоева, Застружжа, Баравая, на гародзе Бондарука Грыгорыя Фёдоровіча быў дадзены загад спыніцца. Нямецкі афіцэр выступіў перад усімі з прамовай. У яго словах адчувалася шкадаванне аб немагчымасці расстраляць усю вёску, а трэба было толькі тых, хто быў на вяселлі, і актывістаў. Афіцэр з'ехаў, пачалася экзекуцыя. Загадалі ўсім распрануцца да белізны, стаць на калені і маліцца. Адзін салдат пачаў зачытваць спіс. Выклікалі цэлымі сем'ямі, вялі дарва, лажылі тварам уніз і стралялі. Першымі расстралялі нявесту, жаніха і іх немаўля. Крык, мальба, просьбы даносіліся з вуснаў ахвяр. Усяго было расстраляна 97 чалавек, старых і малых, маладых і дарослых. З іх 46 былі непаўналетнімі. Яшчэ дзень немцы забаранялі годна пахаваць ахвяр. Толькі праз суткі вяскоўцы пахавалі забітых на мясцовых могілках. Аб падзеях той восені 1942 напамінае помнік на месцы масавага забойства. Аб гэтым і расказваюць матэрыялы школьнага музея. Мы не павінны забываць трагічныя старонкі той страшнай вайны. Памяць павінна захоўвацца.